Як гучыць радзіма? Пра гэта ведае мой сённяшні суразмоўца, мастак, музыка, этнограф Алесь Лось. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Алесь Владимирович, ну вось як толькі вы ўвайшлі, і неяк так водар лесу, гэта не прыдумана, гэта сапраўды я адчуў. То, што водар хвоі, зараз уже кветкі пачынаюць, пралескі і гарэх, бярозка, все гэта дае такі арамат свой. Да? Гэта водары нашай радзімы. І гэта вельмі прыемна, што вы адчуваеце у гэтай прасторы гарадской. Вы гарадскі чалавек, вы сталічны чалавек, вы выраслі ў сям'і мастакоў. Калі з'явілася ў вас такое адчуванне любові да старажытнасці, да прыроды, да гісторыі? Ну, вось просто у меня не было асацыяцыі горада з такім спальным раёнам, да, з кватэркай бетоннай, бо у нас весь час былі свае дамы у горадзе. І мы жылі на зямлі. Мы былі такія меншукі зямельныя. Да. Ну, вось бацькі былі мастакамі, і вы, скажам так сказаць, да мастацтва далучыліся дзякуючы бацькам? Я хацеў стаць музыкам. І тата набыў у 60-х годах хорошее фортепіано, Циммерман, здаецца, і мне две сестрички было, і сестрички начали вучыцца іграць на ім. А мне было зайздросна, і я таксама хацеў вучыцца, і пашоў у кружок музычны у школе номер 35. Гэта было для мяне такое адкрыццё. Мне страшна падабалася вучыць гэтыя ноткі. Я даже помню, што іграў на экзамене, выпускным экзамене похороны куклы Чайковскага. Так сталася, што тата рана памёр мой. І мама вырашыла, што мне трэба ісці шляхам мастаку, як і все нашы, як мае бацькі. І я пашоў, тады паступіў у першую мастацкую школу, яна была ў оперным тэатры, на 4-м паверсе. І так пачалася мая вучоба на мастака. Пасля школы вучэльня Глебова, потом тэатральна-мастацкі інстытут, графіка. Гэта збег акалічнасцяў, можа быць, гэта радавое нешта. Маці моя, яна вельмі хорошай, высокай класы жывапісец. Яна вучылася ў Свірка, і это цікавая група у них была. Это был Майданцык, Щемялёў, Глазова Ірина. Это вельмі была таленавітая такая група таленавітых маладых людзей. І маці напісала і акварель, тэмпера, масла, выставлялася, была, член Саюза мастакоў таксама была. І вось народная майстрыца, якая зараз выдаюць, да, гэта не зусім правільна. Бо у 70-х годах наше Міністэрства культуры дала такую зарядку распрацаваць сімвалы беларускіх сувеніраў на аснове, на базе народных традыцыйных. І занималася этим Сахута, Таіса Агафоненко, і там яшчэ такі чалавек. І мама вельмі загарэлася. Мама такі быў патрыёт. І яна пачала ездзіць ў экспедыцыі. Это не толькі саломка. Саломка пачалася пазней. Это і кераміка, это вырабы з лазы, гэта самыя розныя віды, звязаныя з дрэвам, з цэглаю. Калі маці папрасілі, Дзяржмузей даў замову адрэстаўраваць царскія вароты ў 75-м, я баюсь памыліцца годзе, мама вельмі захвоцілася гэтым. І саломкай она ўжо пачала занимацца на той час з Гаврилюкі, з Таісай Агафоненко. І вось яна взялася за эту работу, і так это ўцянула, што яна ўжо до конца жыцця этим занималася. А як яна ўспрыняла тое, што вы все-таки рашылі пакінуць горад і паехаць у глыбінку? Маці так не вельмі была таким дыктатарам, да, што я так хачу. Але тут маё было права выбару. І мы з Жэняй Ліс, моей жонкай, яна нябожчыца ўжо, разам вучыліся, разам вырашылі ехаць, занимаючыся тэатрам,
будучи ще мастаками. Батлейкой, С батлейкой, да, мы реставровали этот жанр у нас. Вот, поехали у Залесья. И это был такой миф, что Лис, Женя фамилия и Лось. Да, поехали у Залесья робить батлейку. Но на самом деле мы поехали по серьезному проекту от наших реставрационных працовин, каб зрабіць у Калінскім саборы Смаргоні музей тэатра і лялькавага, і драматычнага, бо там вельмі багатая гісторыя таго рэгіёна, не толькі. Вось. І мы гэтым занималіся. Паралельна занималіся і выступамі тэатра, і батлейкай. А набылі вы ўжо потым вот гэты хутар. Правда, што ён звязаны яшчэ з Якубам Коласам? Да, на хуторе, где я зараз живу, жила семья Тишкевичев. Вот, это были сябры Якуба Коласа, яшчэ з пінскай сацыял-дэмакратычнай тусоўкі. Вот. Яны былі суседзі па Стаўпеччыне. А хутар, як вы яго назвалі? Першапачаткова ён называўся хутар Барок. Я думаю, а я змяніў яго на хутар Дудара, бо баркоў было багата. А цяпер шкадую, бо надо было называць хутар Барокка. Гэта звязана з сусветнай культурай, гэта звязана з гісторыяй, таму што вот і дуда, і, скажем, вот іншыя інструменты, кожны мае свае адпаведнікі і блізкія ў розных краінах, у гісторыі розных краін, так? Да, ну але у Италии кипарис пахнет иначе, чем сосна, да? Хотя и у нас, и в Италии играли на виолах да гамбах. Я шукал неких правдивых эмоций. И когда я начал записывать песни, знакомиться с музыками, которые играли музыку, народную музыку, и кто доследовал, и справал с Арсеном Лисом, это вельми тонкий человек, доследчик, он по купальской теме вельми богато цікавых речей открыл. Все разом мне раскрывало вочы на то, что мне бы хотелось почуть. И, может быть, из этой причины я начал робить дуду. Еще в 81 году мне хотелось почуть правдивую дуду. Дудов было тогда небагато, и то они были не зовсім белорусы. За дуда в оглі принимали трубы, сурмы, что вот дуда, вот дудзесь там. І прийшлося доволі багато часу присвятити, щоб дослідувати цю тему і зробити інструмент, який відповідає нашому... От він аутентичний, так? Да, це мої роботи дуда, але це копія дуди Місника з вёски Вербки. Оригінал знаходиться у Лепельському музеї. І я пам'ятаю, першу дуду я зробив у вёскі Зарудича, де ми жили з Женей Ліс, яка добре грала. Там були піщики, зроблені з пера гуся. Вельми класний гук у них був. І я пам'ятаю, от заіграв. Я вийшов на двор і грав, ну, може, півгодини, може, болі трошки, був в такому трансі. Чую, мичать корови у хлявок, уже пригнали, це вечір був коров. І я так обернувся, і вся вёска собралася каля моєї хати, за спиною мене, і слухав: «Сашка, що це такое? О, дудиш ти!» Дякую. Менавіта такі тип дуды у нас 2 гады я прымаў удзел у гэтым, пахвалюся. Наше Міністэрства культуры прыняла дуду як знак нематэрыяльнай каштоўнасці беларусаў. Бо вельмі важна, калі знак этнічнай культуры, фальклора робіцца маркерам нацыянальнай палітыкі ў нашай культуры. І гэта ствараюць твар нацыі. Не народная, нейкая клубная культура, да, якую у нас багата, а как раз уже нацыянальная культура. У нас таксама появіўся такі шанс, і вось падгатоўлены дакументы для ЮНЕСКО, для того, каб ЮНЕСКО падтрымала нашы ініцыятывы не толькі ў межах Беларусі, а на міжнародным святовым узроўні. Паколькі вы сёння прынеслі яшчэ адзін інструмент, вот пра яго крыху, калі ласка. Да, гэта пака на сённяшні дзень это малавядомы інструмент. У нашым асяроддзі музыкантаў і слухачоў. Гэта
Виола да гамба. Виола да гамба была несправедливо забыта на наших землях. Яна прысутнічала ўжо з 16 стагоддзя. І на працягу амаль што 200 гадоў яна несла свой культурны пласт. Ось. І побач гучэлі дуды, бо што дуда – гэта абрадавы сакральны інструмент тых, хто працаваў на зямлі. А виола да гамба – это инструмент, уже связанный с авторской музыкой, с духовной и светской. Я збираю материалы по виоле да гамбы, як она у нас справлялась. И знаково в иконографии. Да, это и католицкое асяроддзе иконографичное, и уніцкая і пазней праваслаўная, таксама мы ведаем, першая Інна Берназіна нашла в Драгичине икону святого Ануфрия, где ангелы играют на виолах да гамбах. А я стал шукать далее. Это Кобрин, это Микашевич, это Пинск. У Пинску я сразу знайшов музыку, який играет, это кафедра Пинская, на виоле да гамба. И это не итальянский разбяж рабіў, это свой. Тут. І, якщо можна, ви витягнете, калі ласка, з-під дуди гэты здымак. І калі я рабіў виолу да гамбу, я не подозревал, што яна будзе соотноситься с виолой да гамбой. Это призрак такі. Это Мстиславский костел кармелитов. Это пытанне заінспіравала мяне на то, каб напісаць такую невялічкую прелюдію, якая называецца «Пра што маўчаць анёлы». І гэта такое моё таксама вельмі асабістае, суб'ектыўнае, да, потому что я не ведаю, што ігралі тыя анёлы, да, якая гучала музыка. Я ведаю толькі, может быть, на 34% то, што я адкапаў там з Семёна Полацкага, Канты, да. Могу вам сыграць фрагмент. Ці правда, что вы на дуде играли под водой? Правда. Як это было? Я играл гимн Посейдону. И это было... спочатку было тяжко погрузиться под воду, потому что дуда надутая, и она не дает утонуть. Мне пришлось взять балласт, такой хороший камень. И дуда играла, наверное, с полминуты, пока мне хапало дыху. И гуки были чутны, и бурбалки шли з клапаноў тут. На хутары вы жывяце. Гэта ж яшчэ, акрамя ўсяго іншага, гэта побыт, гэта звычайнае жыццё, гэта гаспадарка. Што у вас на хутары? Як вы праводзіце час на хутары, акрамя таго, што вы займаецеся інструментамі? Я тут жыву аўтэнтычным жыццём сапраўднага музыкі сярэднявечча. У меня у кватэры перапады у хутары тэмпературы вельмі вялікія, асобна зімой. Гэта нагрузкі на рукі, на ногі, гэта трэба насекчы дровы, гэта трэба пачысціць снег, завесці трактар. Ты павінен сам зразумець, што ты адзін, але ты частка этой всей гармоніі, всяго міраздання, з птушкамі, з травамі, з кузнечыкамі, з журавлямі з гэтымі. Учора я чуть не расплакаўся, слухаў барочную музыку.
И два журавли под самое окно прилетели, почали танчить. Это такое просто вот, уражение не передать. Дзякуй вялікі. Конечно, вось я дакрануўся да вельмі цікавага і жадаю плёну, жадаю поспехаў і жадаю далей працягваць вашу высакародную і патрэбную справу. А я нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшнім маім госцем быў паэт, музыка, мастак, этнограф Алесь Лось. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.